4 тоны саломы згарэлі пры пажары ў Мастоўскім раёне. Аб узгаранні на тэрыторыі фермы ў вёсцы Стральцы паведаміў выпадковы сведка. Жанчына, якая выклікала выратавальную службу, праязджала міма і заўважыла клубы дыму. На месца прыбылі байцы МНС. 30 хвілін спатрэбілася, каб ліквідаваць пажар. Высветлілася, што гарэла леташняя салома ў рулонах, якая ляжала пад навесам. Агонь знішчыў дах пабудовы, а таксама 4 тоны саломы. Пажарным удалося папярэдзіць распаўсюджванне агню на суседняе збудаванне на тэрыторыі фермы. Пацярпелых няма, дакладная прычына здарэння ўстанаўліваецца. Папярэдне разглядаецца версія неасцярожнага абыходжання з агнём.